Центральная городская библиотека отметила 105-летие со дня рождения великого земляка Валентина Тавлая. Из прошлого в современность. Под таким названием прошел юбилейный вечер «Портрет поэта, публициста, общественно-политического деятеля». Юбилейный вечер «Портрет» з мінулага ў сучаснасць да 105-годдзя з дня нараджэння Валентина Тавлая, паэта, публіцыста, грамадска-палітычнага дзеяча прайшоў у Баранавіцкай цэнтральнай бібліятэцы. Незвычайнае ўражанне пакінула электронная прэзентацыя. З яе дапамогай удзельнікі мерапрыемства прайшлі віртуальнымі паэтычнымі сцяжынкамі. Госці сустрэчы пазнаёміліся з інфармацыйнымі матэрыяламі пра жыццё і творчасць знакамітага земляка на выставе «Жыццё і лёс». Супрацоўнікі бібліятэкі з вялікім гонарам і пашанай ушаноўваюць памяць пра нашага славутага земляка. Вельмі скрупулёзна збіраюцца і захоўваюцца матэрыялы аб яго жыцці і дзейнасці. Добрай штогадовай традыцыяй сталі для нашых гараджан правядзення таўлаеўскіх чытанняў. І ў юбілейным 2019 годзе бібліятэка, канешне ж, падрыхтавала шэраг святочных мерапрыемстваў. Гэта конкурсы, вечарыны, сустрэчы, выставы. І так, такім першым маштабным мерапрыемствам стаў конкурс дэкламатараў вершаў Валентина Тавлая, яго напевам выпаў слаўны лёс. Валентин Тавлай пражыў кароткае жыццё, усяго 33 гады. Але яскравае жыццё, напоўненае барацьбой за светлую будучыню беларускага народа і шчырай любоўю да бацькаўшчыны. Святочная сустрэча стала данінай памяці Валентину Павловичу Тавлаю, великому человеку нашей малой родимы. В произведениях Валентина Тавлая, каждое его произведение рассказывается про одну какую-то историю из его жизни, что рассказывается про Освенцим, про отца, про мать, рассказывает о их утрате, о своем внутреннем переживании насчет их. Он всегда надеялся, что он увидится с ними. А на самом деле такого, к сожалению, не произошло. И он хочет своими произведениями показать всю ту боль и все те переживания, которые он перенес в течение всей своей жизни. На юбілейным вечары гучалі вершы паэта ў выкананні школьнікаў і студэнтаў, бібліятэкараў, баранавіцкіх паэтаў і акцёраў. Усё во благо чалавеку. І цэнтральная бібліятэка, бо кожнага тут паважаюць, любіць край родны запрашаюць, здабыткі спадчыны захоўваць, сумленных чытачоў выхоўваць. І сёння тут я слова маю, адзячыць шчырасцю Тавлаю, якога ўжо амаль паўвека носіць імя бібліятэка. Сябры, я шчыра заклікаю памятаць запавет Тавлая, як ён вучыў. Нераздзялімы матуля, мова і радзіма. 25 верасня Цэнтральная гарадская бібліятэка адзначыць 40 гадоў з дня прысваення ёй імя Валентина Тавлая.